Слава Тебе, Господи, Во имя Отца и Сына и Святого Духа, седайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие добре нам знайоме. Я, напевно, вже 1000 разів розповідав про це Євангеліє, але коротко нагадаю той сенс події, яку сьогоднішнє Євангеліє так мальовничо описує. Ось Христос приходить, оцеляє двох страшно хворих людей, опанованих злими духами. Вони були агресивні, вони були небезпечні, вони жили не разом з людьми, вони жили у могильних печорах і погрожали усім тим людям, які жили у той місцевості. Христос оцеляє їх, але оцеляє їх ще ніяк так незвичайним чином. Він не просто виганяє з цих злих духів, але дозволяє цим злим духам увести у свиней, які пасвілися побач. І те, що я, напевно, неодноразово вам усім говорив про те, що свиня і любая живёліна, це той, хто займався живёлагодовлею, ведая, что это здобыток семьи, это некий прокорм семьи, это некие планы семьи, некие человечие, не ведаю, забеспеченность на будучыню человека и ягоной семьи. Коли у когось з нас есть некая хатняя живёліна, яка сапраўды кормить нас, а потом яна нечакана помирає, здыхае, то мы застаемся без некой частки материального забеспечения. А у те часы, у часы старожитные, просто люди заставались без харчевания, они заставались голодными, они заставались незабеспеченными на будущее. Христос это робить. Христос виганяє цих злих духов і посилає їх у свиней, свині гинуть. І ось починається реакція людей на це все. Люди не звертають увагу на той цуд, який Христос зробив спочатку. Він оцелив хворих людей, він оцелив людей, які були просто вже виключені з громадства, які були для людей небезпечні, які не могли нормально жити і функціонувати у громадстві. І він оцеляє цих людей, дає їм нове життя, дає їм здоров'я, але люди на це не звертають увагу. Не звертають увагу так само на свою безпеку, що тепер їм не треба боятися цих людей, не треба боятися цих опанованих злими духами. Вони звертають увагу на те, що вони стратили. І бачите, я думаю, що це наша чоловіча помилка, яку ми часто допускаємо. Ми звертаємо увагу на те, що ми стратили, а не на те, що ми набули. Ми звертаємо увагу на те, що коли я стану християнином, коли я повірю, коли я буду жити поводле заповідей, коли я перемогу свій той чи інший гріх, коли я ще глибей окунуся у віру, коли я ще ближей дойду до Ісуса, то я щось страчу. Я не змогу, не ведаю, веселиться, відпочивати разом зі своїми сябрами, трошки більше випиваючи алкоголю, чим належало би, тратячи свій час на то чи інше, на які свої власні справи. Я не змогу кожен вечір кластися спати у той час, який мені захочеться, тому що я повинен буду ще Богу ахвярувати 10-15 хвилин на молитву. Я не змогу ще поспати до уже раніцей, бо мені треба буде ахвярувати 10-15 хвилин на ранішню молитву. І ми на це звертаємо увагу. Не звертаємо увагу на те, що ми набули. Не звертаємо увагу на те, що ми стратили, воно менше за те, що ми набули. Чому? Тому що ось ці свині, ось ця наша маємость наша, вона для нас важніша, ніж те нечто таке ілюзорне, яке Бог нам дає. Чому ілюзорне? Тому що, бачите, до цих людей це, напевно, не мало прямого дочинення. Так, вони, може бути, небезпека, якої вони позбавилися, мало дочинення. Але оцелення чоловіка, воно не мало для їх значення. Скажімо, правильніше так було б сказати, що те, що вони набули, воно має значення у більш далекій перспективі, чим ці свині. А ми, люди, привикли і призвичайлися глядіти близько, призвичайлися глядіти на те, що ось мене чекає праз місяць, праз півгоди,
а не на вечнае жыццё, не на тое, што нам Бог дае. І таму, бачыце, гэтыя людзі з сённяшняга Евангелія, яны прыклад для нас, антыпрыклад, хутчэй для нас. І яны такі рахунак сумлення для нас. Што і дзеля чаго мы таксама жывем, дзеля чаго, што мы ў сваім жыцці шукаем. Ці шукаем мы ў сваім жыцці чагосьці Божага, далёкага, але вельмі важнага і вельмі патрэбнага. Ці шукаем чагосьці нашага часовага, што мы таксама ў чым бачым сэнс і карысць, але на самой справе я думаю, што Христос не пакінуў гэтых людзей галоднымі, яны не пачалі потом галадаць. Так, яны страцілі гэтых свіней, але засталіся ў іх яшчэ нейкія, напэўна, рэсурсы дзеля таго, каб перажыць той час, які ім належала бы перажыць. І яны пазбавіліся чагосьці лішняга. Не здарма свіння ў старым запавеце гэта жывёла нячыстая, таму што гэтая жывёла, якая рабіла нечыстай ваду, гэтае ў адрозненне ад якой-небудзь казы і авечкі, якая можа жыць у засушлівых умовах. Свіня патрабавала вады, а вада ў старажытным Ізраілі, да і ў сённяшнім Ізраілі, яна з'яўляецца вялікай каштоўнасцю. И она является просто скарбом, потому что там только одна есть крыница воды, это вот Генесарецкое озеро, за якой весь там несколько миллионный Израиль сегодня пье воду. И вода там достатково дорогая, вода это там скарб до этого дня. А что казать уже про те часы? Свинья робила эту воду, это скарб нечистым. Так и наши с вами привязанности могут робить те скарбы, какие мы маем нечистыми. Вода было бы и іншае штосьці. А так воды не было, вода была брудная, вода была небяспечная для питья. Таму свиня яна лічылася нячыстай жывёлай. Христос пазбаўляе ад гэтых нячыстых жывёлаў, ад таго, што нясе карысць, але нясе таксама і небяспеку. І таксама і нас ён пазбаўляе ад чагосьці, што нясе нам карысць, але нясе таксама нам і небяспеку. І вось у гэтым сэнс сённяшняга Евангелія, што Христос заклікае нас адмаўляцца ад чагосьці. Так заклікае, так ён ад нас нешта забірае. Так мы нечым павінны ахвяраваць. Але мы за гэта атрымліваем штосьці. Мы атрымліваем нешта, што для нас больш важнае і больш каштоўнае. Што мы атрымліваем? Сённяшняе Евангелие, я калі разважаў, для мяне яно адкрылось по-новаму, таму што я ўбачыў, што гэтыя людзі, да якіх прыйшоў Христос, яны акурат думалі пра сваё. Яны былі нездольныя убачыць добро ближняму. Магчыма, тое, да чаго нас кліча сёння Христос, гэта таксама для нас асабіста ніякай карысці не нясе. Нам трэба ад гэтай свіні адмовіцца. Што мы атрымаем узамен? Тое, што мой сосед, кум, сват, брат будзе ацалёны, будзе пазбаўлены гэтых дэманаў. Не я, бо ў мяне гэтых дэманаў нема. Я жыву сабе нармальна. Просто я не хожу вось той дорогой, потому что там ён вылезе з гэтага гроба і пачне мяне палохаць, нападаць, будзе мяне там штосьці там мяне біць, там не ведаю, нейкія будзе мне прыкрасці рабіць, то я толькі той дорогой не хожу. А ў прынцыпе я магу хадзіць іншай дорогой. Яна даўжэйшая, але я ўжо прывык. Вось. И что мне до того, что он хворый, что мне до того, что этот брат мой живе у гробах, живе у могилах. Не так страшно, это ягоная проблема. Тому Христос кличе нас сегодня звертать увагу на то, что важно для іншого человека. Так само ахвяровать своим часом, своими силами, своими свинями, до яких мы призвычаились, дзеля нашего ближнего. Бо важней іншы чалавек, чым нейкія нашыя тут зямныя скарбы і нашыя прывязанасці. Бо, магчыма, так, штосьці ёсць у нашым жыцці карыснае і каштоўнае для нас. Але, магчыма, гэта тое ж, зноў жа, як я сказаў, гэта свіня, гэта нячыстае нешта, чаго Бог патрабуе ад нас, каб мы ахвяравалі для таго, каб ближняму нашаму было добра. Бог прыносіць добро нашаму ближняму. И он приносит ему ацаленне, а от нас потребуется так само для этого ахвяра. У сённяшнія часы, у часы пандеміі, калі шмат хворых людзей, калі шмат людзей терпіць, магчыма, гэта час, які нам трэба прысвяціць на малітву.
Гэта час, якім вы маглі заняць нейкімі добрымі справамі, там, пасядзець у інтэрнэце, паглядзець чарговы серыял, пачытаць цікавую кніжку, пакамунікаваць з нашымі бліжнімі. А давайте гэты час ахвяруем на малітву. Шмат розных навінаў мы чытаем, я думаю, у інтэрнэце, шмат мы чытаем, бачым навінаў у тэлевізары, шмат мы чуем іх па радыё. А давайте помолимся за ўсё тое, што мы чуем. Помолимся за ўсе тыя трагедыі, пра якія мы чытаем, чуем, бачым. Помолимся за всіх тых людзей, якія выклікаюць наше спачуванне, якія выклікаюць наше абурэнне, і, магчыма, наадварот, это людзі, якія кепскія, якія выклікаюць наше абурэнне. Але давайте за іх помолимся. Бо дзеля гэтага мы і ёсць хрысціяне. Не дзеля таго, каб хадзіць проста ў нядзелю ў царкву, ці яшчэ лепей ўключыць трансляцыю. Не проста дзеля таго, каб крыжык начапіць на сябе, ці не проста дзеля таго, каб паставіць сабе нейкую галачку, што я хрысціянін. Дзеля таго, каб рэальнымі нашымі ўчынкамі рабіць добро. І дзеля таго, каб вось гэтых сваіх свіней ахвяраваць для ацалення нашага бліжняга. Давайте будем гэта рабіць, давайте будем ацаляць наших ближних, ахвяраваць сваімі гэтымі дробнымі радасцямі, магчыма, ў жыцці, дробнымі карысцямі, але будем атрымліваць штосьці нашмат больш важнае. Здароўе для нашага бліжняга, здароўе духоўнае, фізічнае, маральнае, здароўе, Божае здароўе, і будем атрымліваць таксама блізкасць да Бога, і будем, так як і належыць нам хрысціянам, становіцца больш падобнымі да Ісуса Хрыста. Амінь.